Чысціня грэшнага зіму Сына Божа, чысціня грэшнага зіму Сына Божа, чысціня грэшнага зіму Сына Божа, выбач нам грэх. Хрыстос прынесе смертнасць для людзей, да якім што благаслаўлёны Бог наш Спаситель, цяпер заўсёды, на векі вякоў. Амін. На воспамін Госпада Бога Збавіцеля нашага Ісуса Хрыста. Госпада Бога Збавіцеля нашага Ісуса Хрыста. Госпада Бога Збавіцеля нашага Хрыста. Отца мешкам зараз святоць Яго. Як безвинный для Него перед тем, кто стриже Его, такое не чиня устом своих. У паніжэнні Ягоным суд над ім адбыўся. Хто назаве род Ягоны? Жыццё яго было ўзятае ад зямлі, Агнец Божы, які бярэ на сябе грахі свету, прыносіцца ў ахвяру за жыццё і збаўленне свету. І адзін з жаўнераў пробіў яму коп'ем бок, і адразу пацякла кроў, вада, і той, хто бачыў, пасведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. У гонар і на памяць небесной Володарки нашей Богородицы, всюду Девы Марии, молитвы Господи, от до небесных хвярных поправиться, стал королем заушенным правду пригоженным. У гонар на память великонебесных начальников Михаила Габриэля, всех небесных, бестелесных сил, всегда славно прокопы, славно прокопы сверху, и святых проклянных Данил Прокоп, святых пророков, святых апостолов Петра и Павла, святых апостолов, святых великих начальников, святых основников Базаря Великого, Григора Богословия, Златоуста Панского, Александрийских, Наставник славянских Кирилла Метода, Кирилла Скупторского, Священника, Святого Святейшего Диакона Степана, Святых Литовских, Михаила, Юрия, Федора Перона, Меркурия, Смоленского, Святых Мучеников, Святых Богоносных Отцов наших Антона Алхима, Савва Края, Антона Феодосского, Печорского, Пророка, Смоленского, Святых Богоотцов Кимайгана, святых молитвенников, наведенных Божьими, святыми Отца нашего Иоанна, Златоуста, Старца Епископа Константинопольского, условно добрым причком удару Святого Отца нашего, святого Епископа Книжка Погородского, достойного архипастора нашего, кардинала Леонарда, великого Отца нашего, архимандрита Сергия, всех праведных епископов, почестно святого диакона, Христе, все духовенство, всех братов наших, все доброго народа, Республики Христовой. Прощения рабов, на храм Сестры, Святой Церкви, Господи, прощения рабов. Все воскресенье, где житие вечно заснул, Христос, все в том же, все было на конце. С тобой с нами, Господи, на достойность. И даруй мои правины вольные и межвольные. И зорко, пришедший, стал оборонять местом, где было дитя. Господ пануе ее напрануўся ў красу, прануўся Господу силу подперазаўся, намацаваў сусвет, што не ворухнецца, пасадку непахісна ад пачатку свету. Ты ж вечна існееш, узнаць реки Господи, узнаць реки голос, узнаць реки голос, знал Господ, потому что не широко был великих. Больше мог бы захвалить морские свечи, так дни. Доброня Твоя, Господи, покрыла небеса, земля полная хвалы Твоей, покрой нас покром кровли. Отгони от нас всякого ворога неприятеля, сделай спокойным наше житё, Господи, все на нас души наши, будут добры, появиться. Благословен Боже наш, пребыл Твоя добровольная слава, Тебе носит теперь завсюду на веки веков. Аминь. Завтра принеси нашу честную дорогу, Господу, помолимся, Боже, Боже наш. Ты, что послал хлеб небесный, прибыл всему свету, Господу, Богу наш Иисус Христа, Ты сдал совершиться наших и благослови все нас. Благослови Тебя, принеси дары, принятые небесных храм, Господу, добрый, наш, Ты, что отменил святую Твою Сына, заходи закона, как благословляем, да Ты большое вечное имя. Боже, спасибо, теперь завсюду и на веки веков. Аминь. Слава Твоей, Христе, Боже, надежда наша, слава Христу, Иисусу, Сыну Святому Духу, теперь завсюду и на веки веков. Аминь. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, благослови Христос, правдивый, який воскрес з мертвих, наша Яна Златоуста, Ардельского, Константинопольского, всіх святих, хай змилується на збавить нас здоров'я і чоловіколюбець. Амінь. Боже, чисти грешна зміцнена, Боже, чисти грешна зміцнена, Боже, чисти грешна зміцнена. Христос воскрес з мертвих, смерті смерті даровал тем, что в могилах житье даровал. Христос воскрес мертвых, смерти смерть даровал тем, что в могилах житье даровал. Христос воскрес мертвых, смерти смерть даровал и тем, что в могилах житье даровал. Голос доброго всех людей, слава. Слушай голос, приди доброго приди, Господи, отчини моего самого освобождения Тебе шествовал Твоего. Благослови владарство Отца и Сына и Святого Духа, теперь завсюду и на веки веков. Христос воскрес из мертвых, смертью смерть завоевал, и тем, что в могилах житье даровал. Христос воскрес из мертвых, смертью смерть завоевал, и тем, что в могилах житье даровал. Христос воскрес из мертвых, смертью смерть завоевал, и тем, что в могилах житье даровал. Усупокой Господу помолимся. Господи, смилуйся. За упокой избавление душ наших, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За упокой на всем свете, добрый стан святых Божих церков, з'єднання всіх, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За святую святую церковь тих, что с верою, пошаной и страхом Божьим воходите, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За святого Отца нашего сусветного бискупа Франтишка, Папу Римского, достойного архипастора нашего, кардинала Леонарда, веребного Отца нашего архимандрита Сергея, почестных святород диаконов Христе, все духовенство и людей, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За Богом стероженную Украину нашу Беларусь, равновешную владу весь белорусский народ, за стойкостью веры, мужностью в пробованиях и верность своему народу всех нас, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За этот город, за все города и краины, и за верных людей, что живут в них, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За доброе надворье, богатый урожай плодов земных, и за часы спокойные, Господу помолимся. Господи, смилуйся. За подорожников по морю, земли и по ветру, за недужих тех, что терпят, за зневоленных избавлений, Господу помолимся. Господи, смилуйся. Обновывается от всякого гневу, сумму недостатку, Господу помолимся. Господи, смилуйся. Заступися, сжалься, избави, стережи нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, смилуйся. Благословенную, святую, всячистую, неблагословенную, славную владарку нашу Богородицу, завсюди Деву Марию, всех святых, сами себе один одного и все житё наше Христу Богу отдаймо. Тебе, Господи. Бо Тебе належится всякая слава, пошана и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь завсюду и на веки веков. Спевайте Господу вся земля, славьте в песнях имя Его, отдайте хвалу величию Его, молитвами Богородицы, Избавителю избав нас. Скажите Господу, якие цудовные творы Твои, деля величи могутности Твоей дрожать перед Тобою вороги Твои. Молитвами Богородицы, Избавителю избав нас. Уся земля благаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё ўладарства, і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Божа, будзь ласкавы да нас і благаславі нас. Прасвятлі нас ззяннем твару Твайго і змілуйся над намі. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, з Богам усіх пяём Табе Алілуя. Каб мы маглі пазнаць на зямлі шлях Твой, сярод людзей усіх збаўленне Тваё. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Хай славяць Цябе, Божа, усе народы, хай славяць Цябе ўсе людзі. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе Алілуя. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славаю Айцу і Святому Духу, збаў нас. І яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Святую, святую, усячыстую, благаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, усіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пяяць Богу, Збавіцелю нашаму. Сыне Божы, што ўваскрос з заўсёды і на векі вякоў. Амін. Сёння Дзева з хорамі святых стаіць нябачна ў царкве і моліць Бога за нас. Анёлы і першасвятары пакланяюцца ёй, і апосталы з прарокамі радуюцца. Бо за нас моліць Багародзіца спрадвечнага Бога. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Будзьма ўважлівыя, мір усім. І духу Твайму. Мудрасць. Душа мая абвяшчае веліч Госпада, і мой дух узрадаваўся ў Богу, Збаўцы маім. Душа мая абвяшчае веліч Госпада, і мой дух узрадаваўся ў Богу, Збаўцы маім. Бо Ён глянуў на пакорнасць служкі сваёй. Ад гэтага часу шчаслівай называць мяне будуць усе пакаленні. Душа мая абвяшчае веліч Госпада, і мой дух узрадаваўся ў Богу, Збаўцы маім. Душа мая абвяшчае веліч Госпада, і мой дух узрадаваўся ў Богу, Збаўцы маім. Мудрасць. Чытанне Дзеяў святых апосталаў. Слухайма ўважліва. Адплыўшы з Пафа, Павел і ўсе, хто былі з ім, прыбылі ў Пергію, у Памфілію. Але Ян, адлучыўшыся ад іх, вярнуўся ў Ерусалім. А яны, ідучы з Пергіі, прыбылі ў Антыяхію Пісідыйскую і ўвайшлі ў сінагогу ў дзень суботні селі. Пасля чытання закону і прарокаў начальнікі сінагогі паслалі сказаць ім: «Мужы, братове, калі ў вас ёсць слова настаўлення да людзей, кажыце». Павел, устаўшы і даўшы знак рукою, сказаў: «Мужы ізраільскія, і ўсе, што баяцца Бога, паслухайце. Бог народу гэтага выбраў бацькаў нашых і ўзвысіў гэты народ у бытнасць у зямлі егіпецкай, і рукою ўзнесенай вывеў іх з яе. І каля 40 гадоў часу карміў іх у пустыні. І знішчыўшы сем народаў у зямлі ханаанскай, падзяліў ім у спадчыну зямлю іхнюю. І пасля гэтага, каля 450 гадоў, даваў ім суддзяў да прарокаў Самуіла. Потым прасілі яны цара, і Бог даў ім Саула, сына Кісавага. Мужа зроду Веніямінавага. Так прайшло гадоў 40. Адхіліўшы яго, паставіў ім царом Давіда, пра якога сказаў, пасведчыўшы: Знайшоў я мужа па сэрцы маім, Давіда, сына Есеевага, які спраўдзіць усе хаценні мае. З яго жа нашчадкаў Бог паводле абяцання ўзвёў Ізраілю Збаўцу Ісуса. Перад самым з'яўленнем яго Ян прапаведаваў хрышчэнне пакаяння ўсяму народу ізраільскаму. Мір табе, чытальнік. І духу твайму. Мудрасць. Алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Слухай, дачка, глянь, прыхілі вуха тваё. Алілуя, алілуя, алілуя. Вяльможы людскія будуць шукаць ласкі ў цябе. Алілуя, алілуя, алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле, мір усім. І духу твайму. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе, Госпадзе, Слава Табе. Слухайма ўважліва. У той час зайшоў Ісус у адно паселішча, і жанчына нейкая імём Марта прыняла яго ў дом свой, і была ў яе сястра, што звалася Марыя, якая, сеўшы ля ног Ісуса, слухала слова Яго. Марта ж клапацілася, каб як найлепш услужыць, і, падышоўшы, сказала: «Госпадзе, ці ж не абыякава табе, што сястра мая адну мяне пакінула ўслужваць? Скажы ёй, каб дапамагла мне». Ісус жа сказаў ёй у адказ: «Марта, Марта, ты клапоцішся і турбуешся пра многае, а толькі адно патрэбна. Марыя ж выбрала добрую долю, якая не адымецца ў яе». І сталася, калі ён гаварыў гэта, адна жанчына з натоўпу, узвысіўшы голас, сказала яму: «Шчаслівае ўлонне, якое насіла цябе, і грудзі, якія ты ссаў». А ён сказаў: «Тым больш шчаслівыя, што слухаюць Слова Божае і выконваюць яго». Слава Табе, Госпадзе, Слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Дарагія браты і сёстры, сёння мы святкуем з вамі свята, сядайце, калі ласка, мы святкуем з вамі сёння свята Маці Божай Фацімскай, наша галоўнае свята нашай парафіі, наша патранальнае свята, бо менавіта гэтай з'яве Маці Божай, яе Фацімскай з'яве прысвечаная наша парафія. І калісьці я пачуў такое пытанне ад аднаго чалавека, як бы ён сам пачуў яго ад іншага чалавека: калі вось твая парафія носіць імя такога-то ці такога-то святога, прысвечаная таму-то і таму-то, ці як гэта ўплывае на тваё жыццё? І я думаю, што для нас варта таксама задаць гэтае пытанне, як уплывае Маці Божая Фацімская на наша жыццё. Так, мы шануем Маці Божую, так, мы маем яе абразоў тут вось, ну, напэўна, 5 ці нават болей, і жыровіцкі абраз, і вастрабрамскі абраз, вось і фацімскі абраз, два фацімскіх абраза. І гэтыя абразы ўсе яны прадстаўляюць Маці Божую. Так, мы шануем Маці Божую, так, мы шануем яе за тое, што яна нарадзіла Збавіцеля. Але вось гэтая падзея, якая сталася трохі болей за 100 гадоў таму ў Фаціме, які ўплыў яна мае на маё ўласнае жыццё? Бо Маці Божая ў Фаціме з'явілася, ну, дастаткова нядаўна. Так, пра Маці Божую ўжо на той час шмат ведалі, шмат разважалі, шмат было ўжо сфармулявана тэалагічнага навучання. Але навошта тады Маці Божай трэба было з'яўляцца, і былі ўжо і малітвы розныя прыгожыя, тыя, уласна кажучы, якія мы зараз любім, на ўсходзе акафіст, на захадзе ружанец, былі ўсе тыя малітвы, якія мы шануем, якія мы молімся, але чаму, навошта Маці Божай давялося з'яўляцца чарговы раз тром пастушкам у Фаціме, у партугальскім горадзе на пачатку мінулага стагоддзя? Я думаю, што тут, конечно, я не дам гэты адказ, я не буду даваць гістарычных адказаў, распавядаць пра ўсё тое, што там адбылося, пра яе заклікі да навяртання, пра заклікі да малітвы на ружанцы, пра бачанне пекла, якое мелі гэтыя малыя дзеці у адно са з'яўленняў, якое працягвалася ад траўня да кастрычніка, пра тыя пераследы, якія цярпелі гэтыя дзеці, таму што аднойчы ў адным з месяцаў, здаецца, ў ліпені, ім проста не дазволілі з'яўляцца у тое месца, дзе Багародзіца іх чакала, дзе яна павінна была з'явіцца ім 13 числа кожнага месяца. Не буду распавядаць всю гэтую гісторыю, хаця ўжо амаль яе распавёў. Я думаю, што гэта можна прачытаць у інтэрнэце, у адпаведнай літаратуры, у кнігах, якіх шмат. Але думаю, што тут варта вярнуцца да таго пытання, які ўплыў гэтае з'яўленне Маці Божай мае на маё уласнае асабістае жыццё. Я думаю, што Маці Божая з'явілася на пачатку мінулага стагоддзя, прадбачачы тое, што будзе адбывацца ў мінулым стагоддзі, ў гэтым стагоддзі, вялікі адыход людзей ад Бога, вялікі адыход людзей ад веры, вялікія грахі людзей. І таму яна заклікала да пакаяння і да малітвы. Не несла нейкага новага тэалагічнага навучання, не несла чагосьці новага у сэнсе інтэлектуальным. Яна проста аднаўляла людзям тое, пра што яны ўжо ведалі, што трэба маліцца, трэба каяцца ў сваіх грахах, трэба маліцца за тых грэшнікаў, якія ёсць вакол нас, каб яны навярнуліся. І гэты заклік застаецца для нас актуальным сёння. Для нас, нягледзячы на тое, што прайшло 100 гадоў, каяцца ва ўласных грахах, маліцца за тых, хто яшчэ не прыйшоў да гэтай ласкі пакаяння, маліцца і праслаўляць Багародзіцу, праслаўляць Господа, бо праз малітву Багародзіцы мы праслаўляем яе Сына, не праслаўляем яе асобна, але праслаўляем яе як Маці Збавіцеля, не праслаўляем яе, бо яна зрабіла для нас вялікія заслугі, хаця ёсць і так, але менавіта за заслугі яе Сына мы больш за ўсё яе шануем. І вось, бачыце, дарагія браты і сёстры, я думаю, што сённяшняе свята і сённяшнія нашы разважанні, яны павінны накіраваць нас да аднаўлення той нашай гарлівасці, якая, напэўна, у нас ёсць, напэўна, у нас была, якая, напэўна, павінна ў нашых сэрцах умацоўвацца. Маліцца болей, памятаць пра ружанец, маліцца за навяртанне грэшнікаў, каяцца, маліцца таксама за навяртанне Расіі, бо для нас яна не чужая, блізкая, блізкая і геаграфічна, блізкая і па духу, бо яна таксама славянская краіна, як і мы, і шмат добрых і недобрых момантаў жыцця нас звязвае. І думаю, таму наш першы парах адроджанай парафіі, айцец Віктар, і выбраў Маці Божую апякункай нашай парафіі, каб мы маліліся за навяртанне той краіны, якая была для яго духова і геаграфічна блізкая, і сапраўды сваёй малітваю спрабавалі змяніць душы тых людзей, якія жывуць у гэтай краіне, якія яшчэ не ведаюць Бога, для якіх Господ, за якіх таксама Господ памёр і якія таксама патрабуюць пакаяння. Так, хтосьці скажа, чаму за Расію, а не за нейкую іншую краіну. Таму і казала Маці Божая маліцца за ўвесь свет і за Расію. Маліцеся за кожную краіну, якой хочаце навяртання. Так, няхай гэта будзе наша сапраўдная шчырая малітва за кожнага чалавека, за кожнага грэшніка. І, паўтаруся, каб яна спалучалася з нашым асабістым пакаяннем. Бо мы молімся за іншых не таму, што мы такія святыя, але таму, што мы ўсвядомілі сваю ўласную грэшнасць і ведаем, што трэба маліцца за іншых людзей, якія таксама да гэтага павінны прыйсці і ўсвядоміць, што і яны абражаюць Господа сваімі ўчынкамі, думкамі, словамі, занядбаннем. Каб гэтага не было, і каб мы разам усе праслаўлялі Бога, і каб тая візія пекла, якую мелі маладыя людзі, мелі пастушкі фацімскія, яна не датычыла нас, каб нам не трапіць туды, але трапіць у валадарства Божае, дзе ў шчасці разам з усімі святымі, у тым ліку з святымі фацімскімі пастушкамі, з Маці Божай, з іншымі святымі, праслаўляць Господа. Амінь. Скажам усе разам, ад усёй душы, ад усёй думкі нашай, скажам: Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, усемагутны Божа айцоў нашых, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся. Змілуйся над намі, Божа, паводле Тваёй вялікай міласэрнасці, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. І яшчэ молімся за святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, вялебнага айца нашага архімандрыта Сяргея, і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. І яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належныя ўлады, увесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. І яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў, манахаў, усіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. І яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы, за ўсіх раней адышоўшых айцоў, братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. І яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць у ёй, за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховаю Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мы з Тобой, мы Спасом. Мы з Тобой, Спасом, прадстаўляем, прадстаўляем Херувимов і Животворчай Тройцы, і Животворчай Тройцы, Тройчы Святую, Тройчы Святую, песню пяём. Адно жым цяпер, адно жым усе жыццё было, усе жыццё было клопаты. Святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага кардынала Леанарда, вялебнага айца нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь і увесь беларускі народ, Заснавальнікаў, дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Каб нам прыняць Уладара ўсіх, якога нябесна, нябачна суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і ўсіх, што з верай, пашанай і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, за якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты, добры, жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Мір усім. І духу Твайму. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына і Святога Духа. Спяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Гасподзь суціл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хвалы, хвалы, хвалы Тваёй, Гасанна на вышынях, Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасанна на вышынях. Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца, для адпушчэння грахоў. Амін. Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Прыносім Табе Тваё ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся Табе, Божа наш, і молімся Табе, Божа наш, і молімся Табе, Божа, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю, Анёлаў ласкі, чыстая Дзева, радуйся, і зноў кажу, радуйся, бо твой Сын уваскрос на трэці дзень з магілы, і мёртвых узняў з сабою. Людзі, весяліцеся, свяціся, свяціся, новы Ерусаліме, бо слава Гасподняя зазяла над табой. Радуйся сёння і весяліся, Сыёне, ты чыстая, красуйся, Багародзіца, бо той, каго ты нарадзіла, з мёртвых устаў. Насамперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра нашага, кардынала Леанарда, вялебнага Айца нашага, архімандрыта Сяргея, захавай іх святых Тваіх цэркваў, у супакоі, цэласці, добрай славе, здароўі і даўгалецці, каб яны маглі верна навучаць нас слову Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і выхваляць Тваё пачэснае і велічнае імя Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны і духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, Паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і целаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэнне і адпушчэнне грахоў і правінаў нашых, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых і супакою для свету, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе, адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару з поўным даверам без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога нябеснага, як да Айца, і казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё. Будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння. І адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё валадарства і сіла, і слава Айца, і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мір усім. І духу Твайму. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Дык вось, Уладару, прынясі тут дары ўсім пароўну, раздай кожнаму па патрэбе, спадарожніку дно мора, зямлі, паветра, здароўя, хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, за якім благаслаўлёны Ты, і Твой усесвяты, добры, жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Божа, сваім нягрэшным адзінствам, Божа, сваім нягрэшным адзінствам, Божа, сваім нягрэшным адзінствам. Будзьма ўважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Чашу збаўлення прыму. сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіла словам і ўчынкам, свядома і несвядома, і дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд ці асуджэнне, але для ўздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю, любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог і з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, Алілуя! Дакрануўшыся да вашых устаў нашыя шчасці і ачысціце грахі. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць заваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пець славу Тваю. Бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, жыватворчыя, страшныя пред Твае тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты ўвесь дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што ўскладаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваёй боскаю сілаю, не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе, даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы зыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку, пакланенне аддаем Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але хочаш, каб ён навярнуўся і жыў. Ты паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: «Шукайце і знойдзеце, грукайце, і адчыняць вам». Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і са слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і аддалі небяспечную хваробу, што ў гэты час наведала род людскі. Змілуйся над намі, Госпадзе, пакажы нам сваю міласэрнасць і збаў людзей Тваіх. Няхай жывуць здаровыя паводле Тваіх прыказанняў і праслаўляюць імя святое Тваё. Захавай і збаў ад хваробы ўсе гарады, вёскі і мясціны нашай краіны. Змілуйся і наведай тых, хто церпіць ад гэтай немачы, падымі іх з ложа хваробы і дай ім жыццё, і дай ім здароўе душы і цела, душы ж тых, якія ад гэтай немачы ў правай веры і надзеі ўваскрасення ўжо супачылі, супакой са святымі Тваімі, дзе няма ні гора, ні суму, ні смутку, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвятой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыць уся пашана і хвала, з беспачатным Айцом, усесвятым добрым і жыватворчым Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Слава Табе, Хрысце, Божа, надзея наша, слава Табе. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос уваскрос з мёртвых, смерцю смерць зваяваў, і тым, што ў магілах, жыццё дараваў. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Златавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, святых слаўных і роўных апосталам настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, светніцы Беларусі, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, святых і праведных Богайцоў Якіма і Ганны, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амінь. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў вартым быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос і дараваў нам гэтыя страшныя жыццядайныя тайны для дабра і асвячэння душ і целаў. Дай, каб яны былі і мне для ацалення душы і цела, для прагнання всялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павялічання Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго, каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, заўсёды памятаў на Тваю ласку і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага ўладара і дабрачынца, і, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою. дзе няспынна чутны голас святых, і пануе вечная радасць тых, што сузіраюць невыказную красу аблічча Твайго, бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пяе славу праз усе вякі. Амінь. Амінь, дарагія браты і сёстры. Дзякую ўсім за супольную малітву, і тым, хто маліўся тут у капліцы, і тым, хто маліўся разам з намі анлайн. Запрашаю на наступную літургію ў нядзелю а 10 гадзіне. Таксама будзе анлайн-трансляцыя і магчымасць маліцца. Віншую ўсіх са святам, нашым парафіяльным святам. Жадаю ўсім нам у хуткім часе, прынамсі у кастрычніку, сустрэцца тут разам усім на супольнай малітве, на супольнай літургіі, калі ўжо міне гэтая пандэмія, гэтая эпідэмія, і мы зможам сумесна тут радавацца і адсвяткаваць заканчэнне з'яўлення Маці Божай у Фаціме. Бадай, што ўсё, што я хацеў сказаць. Дзякую ўсім за супольную малітву яшчэ раз. Слава Ісусу Хрысту! Слава.